Так, усіх вітаю. Зараз ще пару хвилин сядем, почекаем і почнем тады наші пригоди у Sea of Thieves. Відпочиваємо. Так, усім вітаночки тады. Спадзяюся, што гук ёсць. Мікрафоны ўсё працуе выдатна. Можна было прыпыніць зараз. Дзе міксаунд пакуль. І гук гульні зараз трэба ўключыць. Дзе наш мікшер гэты? Ось павінна быць чутна, можа быць трошечки пакуль зрабіць. Так, сёння у нас па справах мы на папярэднім стрыме пыталіся зразумець, куды ж усё ж таки нам павінны былі папасці, зрабіць у квесце пра, як то завецца ён, The Legend of Monkey Island, легенда Малпавага вострава, так. І я тут трохі онлайн паглядзеў, што ўсё ж такі мы адну лакацыю там не даглядзелі, дзе мы маглі знайсці гэтыя песы, каб нам далей прасунуцца па нашаму квесту, пад нашаму сюжэту. Давайте тады вернемся ў гэтым мода злыднем і ўсё ж такі працягнем, паспрабуем скончыць гэты квест сёння. Так, що у нас по трансляції на ютубчику? Ютубчик ёсць, добре, хай сабе працуе. Спадзяюся, што я не буду запамятваць даглядаць у чат ютубчика, бо у папярэднім стриме хтось нават і пісаў там. Так, дзе мы апынуліся? Мы апынуліся вось тут зноў. Але я ведаю, што можна не пачаць квест з самага пачатку, але ўзяць і націснуць на квесце на карабелі, каб можна было яго працягнуць. Я наўкраз зрабіў гэта, паглядзім, як гэта працуе. Вось у Tales есть Legend of Monkey. Я зрабіў самы першы чекпоінт, амаль што не так шмат я прасунуўся, калі мы апошнім разам глядзелі ў сераду.
Давайте на его натиснем и поглядим, что Sell to location. Як это працуе волю? Верагодна, патрэбна зараз самому ўсё ж таки прайсці до гэтага порталу, до гэтага вострава, калі гэта так працуе. Questbook receive. Так, мне далі на questbook. Так, вось так ён выглядае. Хто не бачыў. Тады зараз будем крочыць. Давайте тут ветразі гэтую на поўную поставим і падымем. Так, hello, вітаночки Лёха, як ты, найся, дзякуй, што завітаў. Мы сёння працягваем наших гэтых піратаў. Ты пытаўся, вось я тут. Толькі на гадзіну сёння пазней мы пачалі. Так. Насалоджуемся краявідамі, як зноў. Зараз вось паплывем у той портал до нашага вострава Мілі гэтага. І працягнем гэты квест. О, выдатна. Я уже трохи уже разумею, куди там бегчы, як взаимодейничать, як залатывать гэтые все наши дірки. Паглядзеў яшчэ обзор по гульне, які рабілі 4 месяцы таму, про то, ці варта гуляць у гэты сусвет. Так, трэба падкіраваць трохі мора злыдняў. І кажуць, што тут ёсць занадта, калі ты ўжо такі мацёры, мне падаецца, пірат і гэтак далей, што гульню не вельмі так хутка яны экспандзяць і дадаюць якіхся новыя фічы і гэтак далей, але ж усё утыкаецца ў тое, што тут вельмі шмат плеер, як плеер супраць плеера ўзаемадзеяння. Вось, каб атрымліваць больш якісь ўзнагароды, трэба на мора на хай-сесіі. Вітаю, Бро, як справы, як майся? О новага. Вітаю, дзед Максим. Бабла назбіраў. Цікава гэта каму? Калі мне, тады што бабла мы тады не збіралі, калі ты пра песы, тады што не так шмат. Вось, калі Альцевішу Бро можа распавесці, ці назбіраў ім грошы, ці не. А, так, тады гэта пра маё пытанне, мне падаецца. Ну вось, мы сёння зараз паглядзім. Мне падаецца, што я назбіраў на уніформу гэтых грошы, і зараз мы можам ад сябе апрануць, здабыць гэтую уніформу, каб все ж таки потрапіць на кухню Кока. Там море якось мутне чамусьці. Там вот нават якісь там чэрап ёсць. І я глядзеў, што там ёсць нават якісь арэны, дзе можа гэта там дзе вось чэрап, каб там змагацца з шкелетамі і атрымаць якісь узнагароды на гэты конт. Так, эти кроч тады. Я можа вам штосьці ўключу. Там было не так сумна. Зараз музяки. Сёння ездзіў, рабіў прышчэпку сабаня свайму шаня сабакену. Так, у нас ёсць інтэракт. Це павінна быць якась класічная музыка. Куды зноў знікла ўсё? А, ось там.
Ну що, я трапляю ці ні? Чи як завсёды зараз будем топить. Гульня з сюжетом. Ну тут есть особные квесты, мне подается, на одного ці на команду. Тому тут есть сюжет, но тут есть так само на доследование, на чинінг гэты мир, сусвет. Який не абмежаваны. А ёсць яшчэ плеер супраць плеера, дзе вы там ужо дзесь онлайн іншымі бадзяецесь. Давайте можем. Wow, what an incredible end to Start an amazing the record. adventure. I outwitted the evil pirate LeChuck, caused an avalanche, kinda, and lived to tell the tale. Гэта все ми Even бачили. better, Elaine and I Подається, що finally треба got все ж таки married, эту and касцену all of our поглядеть friends were знову. there too. I don't think we've ever been happier. Now all we have to do is set a course and begin our honeymoon, sailing on the Sea of Thieves. To get there, we have to pass through the Devil's Shroud. Elaine says it's no big deal so long as we follow the map, Только but I don't know. Пошли Just seeing the буль. stars. Пошли буль. Пошлюбилися. Пошли буль. I had the nightmare again. I wake up in our cabin. Elaine is gone. And at the end of my bed, LeChuck is there, laughing at me. Що, сьогодні у нас п'ятниця, And it's оголі, так crazy, як I вам know. I left him buried back п'ятниця on і Monkey Island, подається, що but працовний день why does скончений у it feel РБ. so real? Нарешті можна буде Almost відпочинити. hear the laughter. Ходив ми опошню частку по змрочним тредам Хочан. Я не як усіх глядів, але там було про якісь там жахливі речі, може бути гэта не опошня частка, яку я глядів. А яка твоя опошня частка виходила? Вчора? Сьогодні? Так, знову ми крочимо на гэты мілі востраў. Додав яшчэ з нарэзкі яшчэ адзін дадатковы гук. When I Каб did get back to sleep, I had a very different dream. хто скончыў, то прыпёрся на працу, когось другая змена на і для якого часу тебе треба працаваць легко. А, ось які тыдзень назад так я глядзеў. Адно відео. Пацягвай бро з гэтымі змрочнымі трэдамі Фочан. Даецца цікавая тэма. І часу ночы. Я маці так працуе на 2 смены, у нее калісьці ёсць раніцы на прыходзе, калісьці ў ноч. Ось. Мне падаецца, она увогуле на ноч застаецца, а тебе падаецца, ну так. А потым ты адпачываеш 2 дні, ці як гэта працуе? Так 5... 5. Трэба гэта... прыпыняцца троху. Зараз я хотел распавесці пра гук, зараз распавяду. Тыдзень так, тыдзень першы. Нічого, такі графік, як у школе амаль што. Так, а мы супынімся ці не? Падавалася, калі прыбіраеш парусы, яны ўвогуле ты просто супыняешься. Вы бачыце тут, што адбылося? Ну, да міліметры нават тут спыніўся. Толькі не ведаю, як буду разварочвацца зараз. Потым. Пра гук. На апошняй было гэты билд-твіч нарэзкі, які білічнікі мы рабілі. Так вось, мне падаецца, да каналу тут за эфірчыкі дадаўся адзін з нарэзачак трэцяга кампілейшну. Гэта вось, гэта новы гук, ён можете ім карыстацца, калі вы захочаце, тады мне падаецца ён. Калі, конечно, нічога не зламалася, вы гэта пачулі. Вось такія абновы. Я спім, што ёсць яшчэ змрочная 3D Фочан, там будзе не 12 частак, а 15 частак. Выдатна, бро, не супыняйся.
Хутка знойдзеш свайго гледача, і мы все так само паглядзім, як табе падтрымаць. Вось, да. Какая срань. Так, мне падаецца, что мы захаваліся тады таким чынам, і ў мяне павінна не быць. А, не, вось у меня 10 песаў. Але давайте я распавяду, што ўвогуле мы не знайшлі тады. Тое, што нам патрэбна было песы знайсці і з калекцій 45 песаў, гэта была верна, ну, сапраўдная наша задума, каб прасунуцца па гэтым квесце, але ж быў, што я не даглядзеў. Я выглядзеў амаль што ўсё і атрымаў там амаль што 40 песаў, мне не хапала амаль што 5. І вось тут ёсць такая царква, у якую можна было зайсці таксама. Я чамусьці як-то не даглядзеў, а было ж у нотатках про тое, што тут вось ёсць царква, ёсць трума. І вось тут дакладна дзесьці на гэтых на лаўцах былі дадатковыя песы. Тут можна было забраць таксама песы. І вось такім чынам мы сабралі, там, не падаецца, больш 55, так зараз 10 мне засталося. І зараз тады можам пайсці да гандляра, якога тут жыве, каб апрануцца. Вітанні. Тут была гэтая вось уніформа, я яго ўзяў, і вось гэта уніформа, шеф уніформ. Такім чынам можам патрапіць на кухню. Больше нічога не даглядам, тут давайте тады з гэтага момента працягнем. І добра, што тут ёсць такія чекпоінты, які дазваляюць вось по квесту, ну, больше тебе не патрэбна бегаць, збіраць тыя самыя рэчы, яны захованы. І вось мы тут апынуліся. Ідем тады на кухню. Мне падаецца, на кухню можна ўзяць гэтае мяса і ўвогуле шмат чаго. А ты не сышоў, кук не сышоў, зараз он сыдзе. You finally decided to show up, huh? Well, you can make yourself useful and start on the meat stew. The recipe is on the table. I'm going on my break. Don't let the customers touch anything, especially not the grog. І яшчэ такі момант, што калі мы прыйшлі сюды, мы маглі напоўніць гэты грок і ўзяць ключ ад... Я напаіў таксама ось чэліка, я не ведаю, ці зараз... не, зараз... О, тут можна гэты стіл зрабіць, зараз зробім. Гэты гук трэба Катэй і Максіму Сіваму. Якому Катэй і Максім? Максім Сіваму, гэта ты пра дзеда Максіма? Чаму он сівый? Ему то трохи за 18, ты уже так уже не перабольшуй. Ой, давайте на тады кубочек на... Зараз, як-то гэта робіцца? Помніць бы. На F. Вось, можна зараз. Так, можна попіць. Давайте выпьем спачатку. О, гэта уже зеленая якаясь жижа. Ой, я не ведаю, ці патрэбна было піць самому. Ну, давайте яшчэ раз зробім гэта. І будем зараз спаивать гэтага чэла. Pour extra ponton frog, все. Будем зараз падшаваць. Я такую вадкасць нават бы да твару не паднёс. Так, вогуле, дзеці, як і мяне нават тут чытае вогуле. Я нават не націскаю ні на што, а мне тут... Уй! Не могу нават падайти да яго зараз. Зблыталася ўсё, а ён таксама, все, я скраў ключ ад тауэра, але ж мне зараз як-то трохі не па сабе. Прилегчы бы на якусь подлогу. І мы ведаем, што толькі адзіны прадмет можна, одну рэч. Ой, что-то блевотина, ці што? А блевотина было. Прабачце, мадмазель. Прабачце ўсе. Пайду туды на паветра падыхаю. Чарадзей, як ты скраць здолеў? Не ведаю. Ой, сам здзіўлены увогуле, як ты тут атрымалася.
А калі гэта спыніцца, ці гэта такое вельмі моцнае пойла да таго моманту, пакуль я не праблюся цалкам усе свае унутранасці, кішочкі і так далей. Так, я паклаў тут ключ, каб яго так не згубіць. Можа паплаваць трохі. Ніколі такога не рабіце, не трэба, калі вы у алкагольным ап'яненні ісці ў воду ўвогуле. Ну, можа тут спрацуе інакш. Тут, мне падаецца, спрацуе па таймінгу. Мне вже падаецца болей лепей зараз. Всё, выдатна. Як сапраўды алкач па ўсім па пляцы званітаваў, не каб у одно месца, ну. Сапраўдны алкач. Забліваў усю падлогу. Так, давайте паглядзім на Сю увогуле, як, што нам трэба для гэтага. А навошта, мне падаецца, гэты... А навошта нам увогуле гатаваць для гэтага кука? Так, выкарыстоўваю гэты рэцэпт, каб зрабіць гэтую страву з Strength of Moja, з сілай Моджа, каб захаваць горад супраць чырвонай магіі. Тебе трэба будзе вось гэтыя інгрэдыенты. Для чагосьці багатага і я не ўжо запамятаю, як хёрці перакладаецца. Use a tender cut of meat. Трэба якоїсь мяса, так? Мясцо. І canning modern flour. Трэба знайти якийсь цвяток, які ground to key at extra thread. Не зрозуміло, што гэта. Давайте зараз будем перакладаць. Дзе мой перакладчык выдатны? Коль вы тут чакаеце. Каб было болей зручна, болей хутка на перакладах. Пісанне, о, блин. Вот я так далёка. Где пераклад? Квест. Не квест. Пераклад пусть. Вытатно. Прибирай подлогу, мне падаецца. Не. Дякую вялікі. Canning Morden Flower. Расце, то это экстракт. Кветка Canning Morden перамолотая, каб дадаць асаблівую прысмаку. Кветка, мясо. Diced onion, парэзаная гэтая цыбуля. Каб якісь вось гэтыя прыназоўнікі, не прыназоўнікі, или як прыметнікі, што не памятаю нічого па-беларускай. Рэзаная цыбуля, адной будзе дадаткова, каб надаць востры і пікантны смак. Так, одна цыбуля, одна мядомесо, одна кветка, што яшчэ? А гэта жартик, да, зараз? Што... Ну давай. Ну паспрабуй. Ну-ка, ласочка. Ну. Свежазлоўленая чырвоная селядец просто так без усялякай прычыны. Ну, селякі, ну гэта жартик. Просто так без усялякай прычыны чырвоны селядец. Гэта што? Гэта рыба? Якаясь рыба? Red herring. Дзе я цягу возьму? Слайс, што яшчэ? Так вы записываете ў чат, што нам патрэбна. Нам трэба рыба, цвяток, onion, мясо, рыба. Slice it, lick, chop it very finely to ensure all well fed. Slice it, lick. Што гэта? Можа гэта сыр якийсь? Лік. Ці ломаць? Парэй, нарэзаны парэй, вельмі дробна пакрышаны, каб усім хапіла, ніхто не застаўся галодным. Парэй яшчэ. My special root beer sprinkles. Якийсь корень піўка. Рыба, кветка, нарэзаны парэй. Мяса там было, мне падаецца, спачатку.
Моя асаблівая пасыпка з рудбіра створана, каб адганяць нежить. Якаясь-то пасыпка ёсць яшчэ. Що так шмат? Place them all into the pot and stew in mighty feast. Так, ну гэта ўсё пакласці трэба у... Як-то... Як па-беларускі катруля? Роудля? Ці не роудля? Не памятаю. Мяса пасыпка з корню біра. Складзі ўсё гэта кацёл і дай паварыцца, каб выйшаў магутны бяседны пачастунак. І гэта прынясе гэта як мага хутчэй да гэтых стрэйтенмен, як і жывёл. Біст, а чаму? Рондаль, вось. Рондаль. Дякую, дед Максим, што ты мне дапамагаеш перакладам, негарнік. Так, ну зразумела, тады зразумела. Take receipt. Можна ўзяць рэцэпт. А, ну всё, бачыце, ну вот. Трэба было дзесьці гэта да нас захваляваліся гэтыя, падумалі распрацоўшчыкі. Ой, а дзе ён? Equipment? Не. А, ну тут есть лик этой пары, его можно подшопать, не? О, Энин. Так Энин же фул. Аккурат гэтымі займаюся вольны вечер. А, ну вось. Так, давайте дададим устю. Это пары, гэта дадали. Онін можна, мне падаецца, так было ўзяць укінуць, но падаецца, што тут трэба гэта зачопаць таксама дадаць. Не хапае пікап Hand of Meat. Сюды па класе трэба, не? А куды туды гэта? Што? А, гэта яшчэ грошы тут. Чым так цёмна? Так, пикап, рутов, вот это треба нам. Ой, а як ти? Не треба було... Мені подається, треба було трохи підсипати туди. Ну всю коробку туди закинула. Пикапка, канісел, вот этот Monder Flower. А, так тут все есть. Мне подалось, що треба було... Якби... Это... Шукайте. Тут ёсць. Это так само туды пакласці. Ну, я думаю, гэтым сабаням гэта ўсё дадаць. Ingredient required to finish stew. Што яшчэ мы забыліся дадаць? Рыба была. Не? Дзе рыбу взяць? Тут боль нічога нема. Мы можем взять ключ, поглядим, што тут. А, гэта порт. А, ну все зрозуміло. Будем зараз рыбачить. Якое небо пригожее з зорочками. Ну що, Red Herring. Ось гэта Red Herring. Я не пам'ятаю, тут мене навчали, як тут треба, каб не тряслася гэта удилище. А, вось яно. Заглотнула, трэба у адваротны бок. І яшчэ да сябе прыцягваць. Ой, нічога я так хутка славіў. Гэта справа. Рыбалка. Так, пікап. Red Herring. Вот, глядзіце, яка прыгожая. Вось. Лавіў. Да-да. Пикап рудбір стюміт, що гэта? А кому гэта? Я щось не так зрабіў? Можа гэта трэба кому? Сабаня дадаць? У нас там ёсць сюды вось даць сабаня. Something may make this dog gives out sabon. Ён гэтае мясо не хоча. Можа тады гэтае мясо прынесці да
Да тых сабаняк, якія там былі з шкелетам, які пуляў у них, які з маленькімі фейерверкамі. Зараз. А як это так? Наляжаўся? Ці вы думаеце, што я згублю гэты ключ і потым ніколі яго не знайду, паклалі? А, ці вам гэта не трэба? Hey, you! Yeah, you! Want to see something hilarious? Нет, мы же тут There's a показывал. pack of piranha poodles in this alley that А, can't тут stand пакуль the не sound of this thing. не Watch. спрацаваў гэты кат-сцена. Давайте поглядим, може все ж таки після кат-сцени можна додати. І яны просто разгрызуць яго. Can't you reach your lovely bony digits? All right, that's enough, you mangy mutts. Go lay down. I said that's enough. Вкусні якісь. We guard the governor now, not you pathetic pooches. So get used to it. Now move along and don't start any trouble. I'm on break. Все. Во, place. Meet. Що відбувається? О, сошли з лузду такі. Зараз заб'ють його. I told you not to start trouble. Get back in your cage. There'll be gummies for the lot of you. Не треба так сабаняк. Root beer. Get back, you filthy flea bags. Stay away from me. Somebody save me before I go. Добрые песики. Куда сте збегли? Добре. Добре, так. This Clifton is missing several bones. І він заубив свої костки. Можна взяти pair of gunpowder gummies. Що тут ними робити? Это не я. Ну, тому що він вже, мені кажется, дренний, він там аховує. І не так недобре ставиться до собак. Подається... Недобре, давайте може pair of gunpowder gummies, куди гэта gunpowder gummies кому потрібно. Не розумію, але можна все ж таки взяти. Хай буде у гэтай локації, пакуль будем про гэта ведаць, бо толькі одну рэч можна таскаць з сабой, што незручна. А зараз тады бяжым, можем тады забраць все-таки ключик наш. Мы забрали яшчэ додатковые пес. Колькі? 43, колькі його було? Побачили? 43 нават пес. Так. Ты спишь, але я могу скрасти у тебя ключ. Так, пикап. Так, я взял ключ. Можно тогда пойти до вежи. А труса за что? Это... Мне подается про Long Dark отсылка на то, что труса забиваем там. Так, а где? Ну, у Дарки это выживать, что правда. Так. Отчинили вежу. Это худкий шлях подается, там так само будет, все будет дверь. Ось тут. Тут так само бадялись. Так, якийсь, так, пикап, piece of ice powder, что еще? 17 год, шмат так. І кольки зараз. Там можна було б фітілі забрати за 70, 60, не хапає ще. Так. Схавай гэта. А что нам еще тут? Только праз песы мы сюда зашли. Покеровать нельга не. Нет, только праз гэта? Ну шо? А, не ось.
чиясь костка, пикап, скелетон, right arm. Можна його собрати? Цікаво, цікаво. Так зараз будуть крочити гэты адзіннікі? Use wheel. Хтось казав нам, що з какого-то часу треба щось тут по часу вивести, я не пам'ятаю такого. Давайте, може, перемацуємо эту руку зараз. О. Яшчэ мы можем адрадзіць. Што я яшчэ ведаю, што... Ну, можна вярнуцца на кухню, паглядзець, ці ўсё мы там зрабілі, ці не. А там, можа, пра час хтосьці казаў, пра какая-то крама адчыніцца, не? Wait just a second. By order of the that means this shop is permanently closed for business. Так, я не побачив про час нічого. I don't think so, stranger. This ain't Wally's Duff Map shop no more, and that means... And since I don't see no uniform, and you also look like you're alive, I'm thinking that means you ain't exactly a guard. So sing your hook. Може бути, треба драдзіць гэтага шкелетона, щоб каб ён для нас адчыніў гэтую дзвер. Давайте тады вярнемся да наших справ. Так. Don't bother me right now. I would be if people didn't keep pestering me with questions. Now scram! Так, що ми прочапілися своїми гэтымі пытаннямі да кока. Мы зрабілі сцю, так мы зрабілі гэта так, каб зрабіць шкіболс. Все на гэтым. Знову приплили ресіпт. Те ж саме, так? То ж саме, так ресіпт. Вони кусаються і камінчиків не бояться. Може потрібно було другий вид рибешки. Не, все добре з рибешками, подається, ми ось ту частку квеста повинні були пройти. Вон сьогодні угриз паскуда, навіть походня не урятувала. А зайці так вельми кусаються. Сучі. Something might make this dog giving arms boom. Ну це може бути, це якраз це вибухові мармеладки, конфетки ці. Дороги ВРВ, дороги, як справи, як ви вчора погулялися у Splinter Cell, или як там гэта гульня завецца. Я толькі быў на моменте, дзе дед Максим не змог пералезці з гэтай скалы, бо там што па кіраванню было вельмі складана. Як вы вчора пабадзяліся. Так. Сюды нам. Нам сюды, а я хотел бы яшчэ вярнуць вось гэтую рэч. Так, а дзе гэта наша вось? Глядзім, ці верна моя тэорыя, ці не. Цудоўна, цудоўна, выдатна. Сёння дзень выдатны, сёння пятніца ўвогуле, а я яшчэ сёння спілкаваўся, размаўляў, гутарыў со сваімі там калегамі по працы, і выглядае так, што я панядзелка ўжо буду працаваць на праекце, таму мяне можа на белтвічы будзе яшчэ менш. Вось, там момантаў для тваёй нарэзкі нарабілі. Там момант... добра. Ну, я, падаецца, што займусь гэтым, буду займацца на выходных. З'езджу, скалекчу ўсе гэтыя тое, што парабілі за гэты тыдзень, і зараблю тады наступнае відэа. Такое выйдзе, падаецца, у аўторак. Так, што я хацеў зрабіць? Во. Не так.
А чаму? А кому тады? Табе можа даць? Хто каму могуць быць патрэбны гэтыя вось рэчы? Можа сюды дадаць? Pair of gunpowder gummies. Можа шкелету как прайсці даць такім чынам, як ты кажуць, хабар? Можа праз хабар атрымаецца? Так. Wait just a sec. That means this А, ну тут так не атрымліваецца. And since I don't Толькі пагутарыць, можа вам штосьці трэба. У нас ці на вежы трэба якойсьці час выставіць, ці вось з гэтымі рэчамі штосьці зрабіць, но я не разумею пакуль што. And where do you think you're? Yeah, you and the governor's mansion is off limits to anyone who hasn't. If you can't show me something to prove you're Толькі чел, які зараз на вуліцы стаіць, ён нам зможа рабіць гэты invitation, а ён за свой гэты карху, за свой груз, за сваю так. Я зараз прикладаю субтитры Крайфір. Выдатна, выдатна. Можа все-таки хтосьці ў краме камусьці гэта патрэбна. Ahoy there, stranger. Так, гэта мы ведалі, гэта мы сіл. Hey, keep your greedy hands to yourself. Ну, тут яшчэ есть момент, каб тут можна было штосьці з... Табе можна таксама зрабіць рефіл, добры. Все, зараз табе таксама я зраблю сваё чароўнае пойло. Пену. Ці ўвогуле просто... Гэта... Ой, не. І я ўжо гэта паспрабаваў насмактаў. Ой, не. Тут і все у націсканнях. Вайше. Так, а вы що, вам так само трэба? Мне ось. Я ж калі буду гэта рабіць, гэтыя свае чорную справу па выкрыццю, ці вы не супраць увогуле? Оп, 45, нічога сабе. Я ўпэўнены, што Крайфір будзе гуляць беларускім перакладам. Вось Рэвенс хоча прайсці на твічы. Нічога сабе. Гэта... Крайфір, мне падаецца, гэта якая жахлівая гульня. Если каб знайшоў момант з самалётамі, дадаў відэа з нарэзкамі. Каб знайшоў момант, а чаму вы кліпчанскі это не робіце? Ну я, конечно, пагляджу момант з самалётам. Паспрабую дадаць. Я, можа, сябе гэта твоё паведамленне скапірную, каб я не забыўся. Ось. Дзякую, што падкрэсліў, тады будзе на 5-10 секундаў контенту, які будзе даспадобы гледачам. Это ёсць у Лепуса на Discord канале? Не, в Discord у Лепуса падаецца, што не. Шмат зараз Discord канала. Магу, конечно, да яго далучыцца, калі так будзе зручна. Тады мне можа там штосьці так распавесці. У меня есть с собой особистый Discord канал. Я просто накину с тайм-кодами. Добро, так ты можешь тогда у Лепуса на Discord канале накинуть, зарбить, не знаю, там трец, я зайду туда погляджу. Так. Что у нас?
мы знайшлі грошы, ці можаш мяне ў стыме знайсці? Канешне, давай можа зараз пакуль ёсць час. А як тебе клічуць? Так. Стыме. Friends. Add friends. Стаки клічуть. Добре. Interfriend код. Generate drive French. VRV Gaming. Так. VRV Gaming. Десь не так шмат буде VRV Gaming'ов. Може шмат. Все, бачу. Ось подаюся, што гэта ты. Я інвайт закинув. Так, пробачте, тут у нас это все перестановы. Ой, ты мне ще потребуєш від мене, каб я залагавався. Добре, я там кинув реквест, поглядіть, ці гэта так, ці гэта не павінен быў прийти. Калі не, тады по ссылке твоей зайду. Трохи пазней. Ну там треба праз браузер залагавацца чамусьці. Не ведаю. Так. У нас колькі зараз грошаў? У нас 105. Я бачыў, што тут можна было запаліваць вось гэтыя всякие рэчы. Gunpowder Fuses, давайте можа себе набыем гэта выкарыстоўваць. Можна штосьці под... Так, Questbook Update. Но я не разумею, што ён апдейтед. І дзе ён апдейтед. Як было тут заўсёды вось гэта, так і ўсё. Апдейты 6. І можа гэта прагрэс якісь? Може мы павінны выдаліць у твічы. Так, да. Чакайце. Так, поведомление. Following activity. Demoderation. Ось moderation. My chat. Як тут удалять? Не ведаю, як нават видалять тут. Чому немає такого функціоналу? Pin. Click to reply. Ця оголення заснування каналу, не веду. Та орегано треба собі брати на працю. Так само. О, може просто clear зробити, а правою кнопкою натиснути. Правою кнопкою. Можна pin зробити. І мені reply чомусь. Може turn off shield mode? Ні, не shield mode. Chat setting. Switch to not mode setting. Тут так штука много всего. Это был clear chat, не? Давайте, может, clear chat зроблю. Да и все. Где-то здесь clear chat есть. О, delete messages. Hide detected voids. Что так складано? Ой, шукайте. Там все не важно. Ты перегенерував, да, інвайт собі? Добре. Десь все було. Clear chat був. Куди все позникало. Ось я бачу clear chat. Все, тримався, ні? Ти на місці chat for non-moderation viewer. Non-moderation. Ви не бачите, так?
Все, ну добра, калі так і перагенеру, калі гэта ў мяне атрымалася рабіць, то добра. Трэба паглядзець, як мадэрацыю рабіць, бо я думаю, пакуль што якісь праблемы. Добра, так. І мы можам гэты ганпаўдер кудысьці падчыніць. А што гэта зноў? Gunpowder fuses. То есть можна падпаліць. Я вот думаў, што гэта можна падпаліць любую з гэтых бочак, але зараз я не разумею, што не націскаецца нічога такім чынам, што нельга. Ahoy there, fancy pants. Так, вітанне яшчэ раз. Дайте зараз верну сюды закину. Это покладем. Это повернем. І все выдатна. Бачите, так. Тоді яшчэ раз. Ми зараз трохи у тупіку по квесту. Я є шмат речаў, але я не разумею, куди зараз гэта ўсё. Дзе гэта выкарыстоўваць? Што падпаліць? Ты подпаливаешься? Нет, ты не подпаливаешься. Uses. Ну, пошлите в краму тогда яшчэ. Если может штось яшчэ не побачыў. Кому яшчэ рефіл зрабіць? Ось тут яшчэ. Я аўтаномны можу, бо на вуліцы холодна, цяжка пячатаць. Ну добра. Добре, тебе доброго шпацеру. Так, ще раз рефіл тады. Так, а вам не треба, так? Може тебе? Something might make of give eye bomb. У меня покуль ось була теорія з гэтымі буховками. Але чомусь зараз воно не працює. Lost on retrieve. Они повернулися, бо ти їх не використовував довго, каб ти їх не згубив. Try that again, and you'll be joining the devil for supper. Давай ти аж поп'єш. Все, відпочиваємо. Що 38. Так, ваши я не могу взять. Take Murray. А як вас би отсюль, мені подається, треба якимось чином, каб ви сошли, каб я мог взять голову шкелета. Мне вот будет повинна голова шкелета, бо мы там збираем, так? Шкелета. Так, пайшов, якийсь так квест, може їм якийсь фейерверк зробити тут звонку, може там подпалить. Ну все вибігуть. Так, логіка скончилася. В Open Food Barrel. Ой, тут ось є же. Так, а тебе я навіть не відчиняв і не бачив. Ага. Може хтось пам'ятає про час, десь хтось упоминав. Мені подається, що ось у тебе була якась інформація. Who is chart here? I operate, you have crew. Why, this is the world famous. Though if I were you, I'd not stray. Oh, plenty of places to spend your pieces of eight. Then there's the old jail, the church. But if you ask me, Як він казав про чорч? Про вежу why, він this казав. is the world famous. Though if I were you, I'd not stray too far beyond the. Oh, plenty of places to spend your pieces of eight. Though I'd wager most will be closed at this hour. Except maybe the general store. That old. Then there's the old jail, the church.
But if you ask me, Ні, ну тут there's хтось nowhere казав better. вже про вежу, я не пам'ятаю хто. Хтось казав про вежу. Так, ну тот, хто... Хтось уже в отрубі, ми з ним тоді не погутаримо. Хто тут? What are you looking at me for? Може, гэта ти зробив? This place is pretty lively. Where can drink here? This is actually a quiet night. Most days you cannot move for people telling stories, singing shanties, or writing. Listen, if I get started, we will be here for hours. All you need to know about the governor is that crews come from all across the Caribbean. If you want to know more, there is a guy selling books in town. But you'll need more pieces of eight than most folks can afford. Якийсь чел, який книги продає. Не ведаю, може бути тут нема ніякого. Це можна просто зробити 12 годин, може там є якийсь табел на вежі, і всі тоді поглядять, що працюють годинники. Де це? Може ніхто часу не так і не давав нам. Я просто не пам'ятаю. А больше нельзя ничего. Давайте попробуем. О! Conventional lock, save the clock tower. И что? Там ось это ти, чели. Что-то изменилось здесь? Ай! Так, даремно тут. Може, гэта час, каб зрабіць малітву. Дзеленькая, добра. Паглядзім, можа, штосьці ў краме ўсё ж таки змянілася. Ты чаго? Wait just a second. That means Чого новага? Ці стаіце, чакаеце? Вы што робіце? Таксама? Навошта я 12 гэтых жыў сыдзеці? You're persistent, I'll give you that. Pay him no heed, or only when he starts. He claims it. Decided to head up. You might think so. Now, I don't know where you'd go about acquiring such a thing. Так, ну то, што хтосьці ж сказаў, так? First Pirate Leader. He's got a job to do. Ёсць у вас штосьці тут, каб вас трохі падвінуць? А чаму вы п'еце не з бачонка таго? Так, выбухи не працуюць. А, гэта Powder Fuses. Яго яшчэ не прыбралі да нас. Не ведаю, так, пакуль тады... Это другі бок. Бегаем. Якісь тут не зусім зразумелі гэтыя загадкі зроблены. Але колькі ў мяне зараз грош?
тут свистнул? Ці гэта ты прибіў? На. Колькі 70. 70 я могу себе от Monkey Toy зрабіць is not for sale. Почему? Тут есть цена. Пока ты гэта не зможешь робіць. Ну штось из вас сказал про вежу? You lost? Well, then you come to the right pirates. We know pretty much everything that happens here on Miller. Go to eat. Let me guess. Oh. Another pirate wannabe looking for easy answers. I highly doubt it. The governor hired a man to wind the mechanism, but most days he falls asleep in the scum bar and forgets. Якийсь та чел, ён доглядає за гэтым механізмом. He's А, going ну to тільки ми lose the взяли clock tower key one of these ключ. days, and then, well, I suppose not much will actually change around here. It's always grog o'clock. Він нічого не каже про час. Угу. Спіши слухати. Of course we are. Now, they say they Так, добре. І тоді навошта? Ahoy there, fancy pants. Нам щось дозволили зробити, але ми не ведаємо, яка в гэтым, який в гэтым сенс. You're going. Yeah, the governor's mansion. If you can't show me Так, ну тут покуль зрозуміло, що там треба list, invitation. А кость у собаки гэта одна из вось другая, мне пытается рука будзе, і трэба будзе галаву взять. Хэт. Pick per gunpowder. Може штосьці куди. Це не ведаю нават куди гэта прыаплаіць. Да чаго гэта павінна увогуле быць датычна. Ahoy there, fancy pants. Як ви выкарыстоўвалі шкілеты? Вось я просто думаў, што шкілетам гэта патрэбна. and where do you think you Тут нема такого взаємодіяння. Може, коли б там адгрукав час, може хтось прибіг. О, я чую, хтось щось кліпає, ні? Гэта Клокс працює. Який сенс був? Так, пішов якийсь паркур. Ніхто не з'явився, нікого нема. Тут всі бадяють чи шараються. Почувають. Some people take his donkeys, his gaps. Something. Якийсь то вибух, так? Ні? Собаки же бояться вибуху. Може потім гэтым падымеш дряхлага таго. Ось гэтымі ганпаўдерамі. Може быць. Да пытанне, що воно засталося тут. Gunpowder fuses. Можна дзесьці штосьці пад... Каб выбухнуло. Тым больш гэта павінна было быць намалёвана
Так, можа гамунты вось гэта? Не. Тут лодка яшчэ якаясь подсвечена, можа тут. Compounder fuses. Take a seat. Oh, I remember my first visit to the Scum Bar. Ой, гэта It was eyebrush. noisy, filthy, and I immediately felt like I was in mortal danger. The kind of place I always wanted to belong. Так, ну, просто кажа свае думкі, калі тут сядзеў, глядзеў, распавядае дадаткова пра таемніцтва месца, дзе ён зараз тут бадзяецца. Дзе мы бадзяемся, так? Уже гэта можна зачыніць вось гэтыя всякія скрыні, не? Калі намачыў фьюзас, яны будуць працаваць? Падаецца, што так не працую у сапраўдным жыцці. Можа тут штосьці трэба прывесці да выбуху. Всё, логіка зноў зламалася ў гульні, не ведаю наколькі зараз можна, гэта пойду пагляджу, можа на ютубчыку працяг, пакуль не разумею, куды ісці. Ой, добре, давайте я вас у карчме зараз доставлю, каб вы тут паглядзелі на гэты движ якийсь тут. О, тут закуточек. Там пойду пагляджу на праходжанні Путінка. Так. Гэта мы зрабілі, гэта зачопалі, гэта злавілі. Це у нас атрымаўся. Што? Так, ну гэта тут тое, што мне зараз паказваюць. Капец, конечно. Конечно... Жудасць поўная. Так, я паглядзеў. Давайте тады зробім то, што там было. Такім чынам, вось тыя чырвоныя запалкі, там вось сказалі, што быў якісь ржавы замок для гэтага чала, які зараз які зараз спачувае вось там. Трэба вось гэтыя чырвоныя там і пакласці, но я ўвогуле ніколі бы да гэтага не дадумаўся такім чынам, што гэта будзе з'яўляцца якімсьці выбуховымі падзеямі. Мне падаецца, іх на кухні засталіся. Логікі нуль. Не, ну, мне падаецца, што, можа, логіка і ёсць у гэтым, але такая відавочная. Калі ржавы замок, ты звычайна бярэш якуюсь, я не ведаю, вялікую кувалду ці гэтак далей, а не якісь-то TNT, які можа маленькі. Толькі замок зламаць, але яшчэ там выбуху зрабіць моцна. Так, а дзе? Значит, згубіў дзесьці гэта, так? Куды я паклаў? Малаток. Ну, тым больш так, што ёсць малаток, які можна было адразу ўзяць.
А дзе гэтыя спалкі? А, вось яны. Забыў сюды паклаў. Солдяк Лёха. Так, бяжым туды. Там яшчэ дзесь ёсць спот насупраць царквы, дзе можна пасядзець таксама, гайбраша гавары думкі гэты. Зазірнуць у загр... Так, ты ляжыш, не знікае пакуль. Вось, ты падыходзіш сюды, і вось тут ёсць place gunpowder граммі. Как гэта працуе? Гэта так працуе? Яшчэ у меня ёсць адзін. Ну, іх двое, дзве гэтыя клетачцы. Так это працуе, бачыце? Ніколі б не здагадаўся. Антер required to gunpowder. Ну вось так ты гэта робіш. Дыходь. Вы зараз выбухне. I don't believe it. Freedom after all these years. The smell of the sea, the touch of the moonlight. Так smell of the sea так і так може праз гэта праходзіць. Hooray! Now we can do all the things we ever dreamed of. Travel the world, see the pyramids. Open a furniture store. Well, I mean, not that. That's pretty silly, but we can start over, build new lives for ourselves. Like running a furniture store. Hey, enough with the furniture store. I didn't spend all that time locked up just to collect chairs. I want to have an adventure. And I want to sell nested mahogany tables at affordable prices. Hey, that's stupid. You're stupid. Так яны спрашаюцца адзін з адным па поводу пра зрабіць мебельны крам. I hope it makes you happy. I thought we were friends. Я тут пакінуў свайго капітана Кока. Капітан Кока Discover, што? А зайсці нам сюди нема. Чомусь такой гліч якийсь. Ну ось зараз не можу зайсці. Так а куди гэта? Собаки? Ці навошта? Так, знайшла яшчэ одна рука. Пайшліце замацоўваць. Так, добра, тады два гэтыя рэчы сышлі, тады гэта нас не будзе так ужо моцна блытаць, але я не ўпэўнены. І ўсяго таго, што мы атрымалі гэта руку, і зараз у нас ёсць каканат, капітан Кока. Каму мы можам яго аддаць? Толькі ў сабакі, мне здаецца. Ці навошта і Кока? Капітан, можа я гэта напалохае? Нам яшчэ галаву трэба ўзяць. Простымі рэчамі, якімі мы маглі взаимодейнічаць, засталіся толькі... Не ведаю, толькі той груз карга. Не, ну добра, што гэта не капітан Кока, бо я туды без глузду з'ехаў. Каму гэта патрэбна? Можна крутіць бег? Ці гэта просто якаясь касметика тут далі? Можа ўсю дадаць? Да, все, зноў тупик. Ну, логіка не працуе. Ці я дурны, ці... Так. Ни у кого я не памятаю больше взаимодействия. Робить. Никому кокосик это не потребен.
Потрібний кокосик. Може, що Ahoy продати. there, fancy pants. Такі уже я не веду, нікому не треба гэта, здорове харчування, ось сябра у вигляді капітана Кокі. Ну все, я пішов туди ще розглядати. Вибух. Капець. Ну, це ось зараз буде логічно, но... Но... Так, побегли, ведаеце, што зараз можна зрабіць? Можна нават груз і зараз яго падняць, гэты груз. Просто трэба было перарэзаць вяроўкі, бо мы ж нас ж... Таму што я бегаю з двумя зброямі, з стрэлам, нігдесьці была змена зброі. В карчме было. Не тут было один. 10 была замена. Ну добре, я могу на корабель своем это змяніць. Падаецца. Я мяркую, што я магу зрабіць гэта ў сабе. І такім чынам, калі у тебя ёсць просто шабля, ну гэта калі вось ты, конечно, так бегаеш, я ўвогуле з гэтых з галавы вылетае. Всё? Не? І ты плывеш тады на гэты груз, на гэтую скрыню. І можаш тады дастаць гэты груз. Потом патрэбен тебе малаточак. Ці я вось вельмі даўно не гуляў у квесце, ці гэты квест трохі, мне падаецца, не для майго... Ён вышэй майго IQ. Падаецца, да? Так што... Як яшчэ? Всё, толькі... І з гэтага боку. Ну всё. То бишь як? То бишь ты не змог падняць груз з вось гэтай вось як ты завецца подлогай. Так, я зараз задохнуся. Добра, пайпашпа. І табе патрэбна было адчапіць гэта, каб падняць груз. Тут вага мае гэта значэнне, так, такім чынам вагі болей было. Ну, лагічна, лагічна. Так, що не промацавалася, не падаецца. Всё? О, падымаецца. О, мы падымаем, і тады зараз гэты яшчык сюды падцягнем. Все, опушай. Що ще прибрати його не так треба було. Так отчепися. Так тяжкое життя
морського марака вуголь. Я ведаю, що потрібен зараз гэты молоточок. Може молоточок може ускорить? Чому молоточок? Чому нема кроупара, як у всіх гульнях? Гэтага фомки або чинить. Щості тут складане нарабілі, не падабаецца. Ніяк по маслу пройшов гэты квест. Конечно, ще не пройшов, але якась його частка. Так, ну що ви тут? Наблюдаете, назираете, так. Сюди бігаємо. Угу. Я так і думав. Я так і розумів. Що тобі не подобається? Як тобі тоді... Тягнеш? Інтерфейс видатний. Так як отчепити тобі? А тут required to open. Ось, все. Треба було так. До конца это зробити. То ось ти. А, тебе є такий. Молоточку такий. Read delivery note. Pick up creative. Давайте почитаємо. Так, для жихаров of melee. І все. Видатна нотатка. Чого мене поважаєш так моцно? Booty Island Antiquoise. О, Booty, бачите, Island Antiquoise. Так это, мне подается, и на этом было написано. Книжцы. Так, Western Май. Не? Sorry, but these items here, they're display models. Hey, it's not my fault. Oh, then you need an exclusive Legend of Monkey Island meet and greet ticket. But I can tell just by looking at you that you can't afford. Tell you what, if you can bring me my missing cargo, I'll not only give you the ticket free of charge, I'll be able to sell you some other mementos. Deal? Ну ось. А, тому що я не прогуляв гэты момент, тому він його і нема. Hey, Добре, that's my натримай. cargo. I thought it'd be fish food by now. Looks like I'm back in business. This meet and greet ticket will get you an audience with the Legend of Monkey Island. Only one in existence, but I'd say you've earned it. Дякую велике. Так що, ми можемо зараз пройти, так? 70 песо у нас. Ahoy there, fancy pants. О, чекпоінт другий зараз відпрацював. Коли ми спинимося, ми туди з гэтага місця ми зможемо And почати. where do you think you're going? Oh, yeah? Let me see that. Seems genuine. Funny, I thought we'd gotten rid. Well, only one thing for it. There. I booked you in for the next available session. Come back and speak to my colleague after the clock strikes midnight. А, ось. What the? Well, the thing is, it's, shift change. Yeah, that's right, shift change. Чё-то маски пошли. I can't let you through, because then my colleague, who is unfortunately delayed,
would take the blame if anything happened, see? Sorry, but until my replacement arrives for an official handover, you're staying here. Так, ён будзе чакаць. Ён будзе чакаць, калі яго хтосьці падменіць, і тогда я змагу прайсці. А дагэтуль было так вот пра тое, што толькі пасля міднайту і не працавалі вежа, а мы гэта ўжо зрабілі. Wait just a second. That means this. Так, ну і такім чынам, што болей тут так пра сваіх калег ён там казаў. Но не зразумела чаму. Тады нам трэба адрадзіць гэтага шкелета такім чынам, і нам засталася галава. Давайте туды збегаем зноў у краму, штосьці змянілася там у краме. В нашай карчме. Так, экзем кут маратонкі 60 можна нават набыць сабе. Purchase катманкі там reserved. Вот 200 пісіс трэба. А што гэта? Гісторыя? Не, дзякуй вялікі пакуль. Тут такая гісторыя, што ўвогуле не разбярэшся. Нічого, хлопчыкі, дзяўчынкі. Так, я не могу яго забраць зараз. Але у меня есть кокахэт. А, можа все ж таки коконат хэт все-таки примацаваць замест шкелетского гэтай головы. Может, давайте так? Уже в этом есть какие-то сенс. Будзе не капитан шкелетов, капитан коконатов. Гучить капитан коконатов. Капитан коконат. Так, узяли коконат, бери зараз. Поглядим. Угу. А, яшчэ бонусы. А, яшчэ... Трэба як-то спужаць. Можа быць, чым мы можем спужаць? Карго. Можа манкі той купіць трэба? Може все ж таки собаки падабаецца манкі той. Давайте можа купім манкі той. Не упэўнены, тут увогуле гэтай гульні нема логіцы, але калі ёсць грошы, трэба штосьці купляць. Типа як можа, як собаки гуляюцца ў гэтай с этими плюшевыми игрушками. Зараз мы... Во. Фишбон, вискют, манки той. Так, у нас гэты дил без сабаней. Мы сытые, але мы хочам гэтых энтертеймента развлечений. Three-headed monkey! Don't be ridiculous. You must think we were born yesterday. You'll need to do better than that to fool us, Paul. А, ён казаў, што ім казаў, што за імі манкі з 3 галавамі. Яму такі не поверили так гэта. У нас есть костка. Пойдемте тады зараз. Это канат бросил тут. Капитан каната тады зараз промацуем. Не падаецца, зараз тады промацуем. Это гульня челнок. Не разумею, чамусьці тут на пачатку 2018 года левел дизайнер или кто там адказны за гэта придумал тое, што предметы нельга кішэні пакласці. Конечно, калі ты бярэш гэтыя сундукі і гэтак далей, ты не можаш узяць болей. В этом была бы логіка, а вось такі маленькі можна было пакласці некалькі, падаецца, ў якусь кішэню. Ага,
Що мені тебе з тобою робити тоді? Скаканат хед. Може бути, куди ми можемо промацувати ще? Ну тільки якщо свопнуть голову, може бути. Може це зараз працює? Оба. Так, я хутко пробег. Hey, what are you doing? I was just getting comfortable. Although, if this is about getting to Threepwood, I'm in. I've got a score to settle. But first, I'll need some kind of body. But not just any body. A magnificent body, worthy of bearing my terrifying demonic countenance on a new campaign of terror and destruction. Не розумію, ми напросто могли любий предмет туди повесить, бо він так, як вона капітан не розмовляє. Hey, seeing all these ghostly guards gives me an evil idea. If you can get me a new body, I could pretend to be one of them and sneak you into Threepwood's place. What do you say? There's gotta be a convenient corpse lying somewhere around here. Say, that body looks like a good fit for me. Why not let me take it for a test drive and I'll get you to Guybrush? Тест-драйв, я не можу навіть так зміняти своє тіло. At last, my new reign of demonic terror can... Easy now! It's, been a while since I had limbs to worry about. All right, here we go. I'm getting the hang of this. Let's get you into that mansion. Нарешті ми все ж таки поглянемо на губернатора, який тут живе. Now, marvel at my mastery of impersonation. І капець він коротше, як коротше у першого Снежні. Зулянок. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Ну такой собі. Ну ж тим допомогчи. Ну навіть бути ёсть. Зараз. Yarr, one of the governor's guards I be. Adoring the legend of Monkey Island so much and oh, forget it. Ти кажеш, ти ж бурий, так? Чому він світиться, а ти ні? Well, that about does it for my shift. You know what to do. Keep everyone out of the mansion at all costs. No exceptions. Yeah. Do I tell you how to do your job? You okay, Walt? You sound weird. Oh, it's, allergies. You know, from the poodles. Oh, right. Stupid mutts almost took a bite out of me last week. Our diabolical scheme is working perfectly. Get up to the mansion and find Threepwood. I'll keep watch. It's good to have a body again. Everyone looks so... short. Видатно. Дякую тебе, великий. А тут кудись зник зараз. Так, ну все, ми пройшли. І усі айтеми, подається, відпрацювали зараз. Journey Melee Island. Это что? Это конец, і все ж таки... Это початок чогось нового. Так, тут щось є цікаве. Коль ми тут. Climb ladder. Можна тут проплыть кудись. Это заборонено. Главное не звалиться. Так, тоді куди зараз? Зараз сюди можемо тоді підкорочити. Food barrel.
Трохи подъесть. Найс, есть тикет. Ведерце. Так, мы... Know why I'm here. It's my grandfather's map, isn't it? You want to find the treasure. Don't you see? You're the only treasure I need, Plunder Bunny. I'm here to rescue you. My hero. Oh, you're the greatest pirate who ever lived. Not so fast, you... Go away, please. Он там с ляльками размовляет, один сам тюн. Not today, thank you. Important gubernatorial business going on. Да уж. I told you no more autographs. Leave me alone. Would you be quiet? My wife is sleeping. Ah! Look, Lutikins, we have company. They must want to hear all about your courageous deeds. Oh, but honey pumpkin, I'm busy with my memoirs. I can't be disturbed or I'll miss my deadline. Now, we mustn't be rude. And look, they have a meet and greet ticket. Oh, all right. Welcome to the official Legend of Monkey Island meet and greet event. Your once-in-a-lifetime chance to hear all the seafaring adventures of the mighty pirate Guybrush Threepwood. Straight from the legend himself. No food or drink permitted during the event. Please keep your hands and feet inside the mansion at all times. The Trial Island authorities are not responsible for any loss of property, injury, or death incurred during the presentation. The legend begins right here on Melee Island, on the day of my arrival. The pirate leaders immediately recognized my natural talents. And so did Governor Marley, who was instantly swept off her feet. Unfortunately, there was one pirate who refused to acknowledge my obvious greatness. The ghost pirate LeChuck, who was also smitten with Elaine and spirited her away to the mysterious Monkey Island. Gathering a loyal crew and the finest ship available, I sailed in search of LeChuck's pirate lair. Having single-handedly concocted a powerful root beer to destroy ghost pirates, I cornered LeChuck and gave him the biggest spritzing of his afterlife. I kept the bottle. It's one of my most treasured possessions. Unfortunately, it's true what they say. You can't keep an undead, obsessive, vindictive, demonic sea scourge down. I had to tangle with LeChuck again before finally ridding the world of his evil once and for all. I returned to Monkey Island triumphant, married my beloved Elaine, and we set sail on our honeymoon. Then, Я его скопила потом, потом. And what was with that weird fog anyway? Did I... once everyone learned of my heroic deeds, they insisted I become governor of Melee Island. And that concludes your premium meet and greet session. Cheers! Так а Кейт, этот его жонка чи ні? Thanks for stopping by. А, Элли его жонка, это не Кейт. Так а где жонка твоя? We have gifts for the whole family. Oh, and please, leave quietly. My wife is very, very sleepy. Так, ну зрозуміло, що ён був за його за туман схапіў, і все, ён тут падаецца вже некалькі, я не ведаю, які час. Юздор. Так, що у нас? Ёсць грошыкі яшчэ. Давайте глядзець, што тут за месца. З тобой што, больше мы не будем утарыць? Увогуле, нам казалі, каб мы тебя прывезлі до дому, не? Топіўся веверку злавіў ад п'янства. Мне падаецца, ён не піў тут. А не, тут ёсць шклянкі. Мне падаецца, можа гэта для пісем, гэта сапраўдныя гэтыя грогі. Так, тут як-то цёмна. Давайте глядзець, што тут у нас. Это адпачывальная. Щось адчиняється ці ні? Не повинно бути щось цікаве, ні? Во. Тут є корабель якийсь і... Ну просто вид якийсь. А, ось щось тут ще. Ого, 80 кук у нас туди вже.
165, а там на 206 можно было купить книгу истории. Все так намалёвано, что ты не видишь, что тут в угле, с чем ты можешь взаимодействовать, покуль ты это не подойдешь, не протыкаешь. Тут зачинена двір. Так, а який сенс зараз? Ну і потрапив до його, і що? Давайте сходить. Тут якась срань. Тут нічого нельзя взяти. Тут можна присісти. Так, нічого не каже. Файно. А, сісти нельга? Так, ну нам треба його тоді взяти, да? Так, не? Покуль він спить. Що я не побачив? Чому зачинено? Тут дірка є. Знову, яку... А, ось там бачу, що є ще двір. Ні, это не двір. А, это двір, а там що? Тут не отчиняется. Быть. А, ось може шкатулка якась. Ні. ГТ. Може запалити щось треба. Не присесть. Key needed to unlock. Все, я зрозумів. Full bunch. Малпи якісь. Малпи білі збігли. Він казав, що він малпами керував. Щось взяли, і щось там було написано, і нам їх це не розповіли, але у нас є ключ від честу, гэта просто взять, побадяться, знести гэты ключ. Пікап root beer bottle. Ему налить. Что, Юс, что ты пресс? Та що відбувається в уголі, я не розумію. Кому їх це? Тебе як ти прочнувся, чи кому? Збалтувати що потрібно. Потрібно. Тебе може в грок налить. Так, якась срань. О, зараз можна чинити. Well, what have we here? An unwanted intrusion into my masterful delusion. Threepwood always was pathetically easy to manipulate. Once I'd convinced him he was a mighty pirate hero, his raging ego made all this possible. So long as he believes he's the legend of Monkey Island, he'll never want to leave this place. And it's all thanks to this. Pirates on your precious sea of thieves practically tripped over themselves to deliver me this sword. They couldn't wait to help their beloved pirate lord. It's not about the gold. It's about The glory. Oh, the Sea of Thieves is such a special place.
where sickeningly sweet stories can last for all eternity. And once this burning blade is restored, those waters will be mine to rule as I see fit. So you see, I really can't let you stand in my way. Fortunately, my skeletal shipmates have gotten mighty restless, keeping watch on Freeport. I'm sure they'll take good care of you while I set sail for Monkey Island. Так, ну кудись на Monkey Island, да, покручу. Щоб одрадити якийсь там міч. Що ви кажете? Мені треба запрягатися, чи що? Ті гэта супроть гэтых чэров працуе. Все, я вже кудись збіг. Ти ко мне куди бігче зараз? Ау. Пожопки. Поп аппирейдс. Без конца может быть. Ви розумієте, куди мені треба бігче? Бо я не розумію. Жукуля вони одраджаються. От крами чинені. Ні. Кудись вони, откудись вони бігуть. Не розумію, що мені робити. Може ви допоможете? Ви чому зачинилися? Там тільки прибрали. Не скончивается навіть. Хре. А більше нема. You want to get our way. Да, хто каже? Где это срань? Freeport belongs to us! Може ті, куди де вони одраджаються. І ввогулі захрас. Чому? А як же гэта гамон? How are they doing this? Ти возьмеш, ні? We can't let it come down! Куль ви бігли. Ну, зараз кончится. Пятюль, не? Уже там. Відбувається. You should never have come here. Хлопці, я захрас. Time to drop the disguise. Може мені потрібно за їм тоді плити. Подається, що так. Цікаво, я змогу їх поглядіти. І ще є шлях праз там ось ми де бігли на стежку. А бачно тут корабель у вуголі? Коли корабеля не бачно, тоді нема сенсу туди бігти. Давайте я пробегусь туди і погляджу. Тому що я не бачу тут куди.
Ми на території города, тому тут є музика. Ось так ось. Який гамон. There is no escaping Lichan. Кстати, можа гэтага гейбраша, может. Он прочнуўся. Трымайся. Чаму ж нават 2 статуэткі ў яго? Нам все равно никто ничего не кажет. Цікаво, що музика зникає, коли я сыходжу з города, чтобы это не означало. Гандяр сышовый. А можно было 10-200 песо занести. Ну, в этой дупе. Так я сыходжу на корабель. Может я тут могу побачить портал якийсь. Мені треба на гэты остров Малпо плыть. Ці як гэта працює. Праз город бегчы. Чекпоинт уже отпрацовал, нет? Так, а дайте мне мой хэты. Это так. Не. Прапановую пайсці на ту гару. Верагодна, там адчыніўся шлях на другой часткі вострава. Ну, потому что более у меня ідэй нема. Калі б трэба было плысці на карабель, тады нам такі распавялі, мне падаецца. Дзе? Пабяжымся тады. Глядзім, ці адчыніўся там шлях уніз. Главное не звалиться вось зараз зноў. Покажем. Я уже сышоў, что вы мне не дозволите мне сойти. Я уже сышоў. Я уже тут на версии крочу. Надеюсь, что тут будет шлях. Кап, не звать шо. Мастер, что пьян, что ли? Дядуля вітаночки, ты знову тут стоишь, а я мне цікаво ось. Я ось тут просто туман смогу пройти. На вот бутыльку поклал. Агамон. Ну там мы были, так?
там на шесте яшчэ будавалі і не будавалі. Добра, тады давайте, я не ведаю, што яшчэ паспрабаваць. Та не бачна, куды плыць увогуле. Ён сышоў, да і ўсё. Так, дайце я пагляджу. Премиум YouTube. Капец. Это кистагамон. Это вельмі лагічна. Сапраўды. Нам патрэбна крама, там павінна была крама адчыніцца. Но пры гэтым нам трэба было забіць усіх скелетаў, а зараз дзе яны зараз бадзяюцца, хрен яго ведае, але они дзесьці кажуць. Дзе вы зараз бадзяецесь, шукаеце мяне? NPC по шляху забудованные так. Так, пусть тут дупу сюда залез. Я трохи скоротил себе час. Вот, тут повинна была крама отчиниться. Но подается, что треба было у всех скелетов забить. Это питание стоит, где они кричать. Так, вы можете? Схвальце ад мяне, зламаў гульню зноў. Так, я щось чую. Дзесьці ось вельмі побач. Не бачу. Да. Ще зараз певно накупуюсь на дах. Вже прибігли би сюди. Візьму ще одну бутельку покуль. Ну где не кричать? Где зачинимся чем-нибудь? Now you're facing a real pirate. И вот тут, и он тут сидеть. Сидел, кричал. Вон, бачите, тут рука его.
Что, як? Вибухаєш, ні? That's not fair! Ага, мамляки. А все, і музыка спынілася і павінна за крам адчыніцца. Ну, я не веду, я, можа быць, пасля вось гэтага квесту, калі мы, конечно, яго пройдзем, все ж таки дам гульне другі шанец, паглядзець яшчэ адзін. Но так, конечно, не зусім. Place root beer bottle. Навошта? Да. Thanks to you, LeChuck has withdrawn, and Root Beer has rid this place of his evil influence. The power of Mojo can return at last. We have much to discuss, but I sense you may have unfinished business here on Melee Island. When you are ready to depart, return to me here. I shall be waiting. Unfinished business. Каб я купіў сабе History Book, калі б знайшоў бы яшчэ дадатковыя гэтыя, так? У меня нема столькі. Добре, я готовы. Я готов выкрочыць... We have much to discuss, but I sense you may have... I'm ready to go As home. you have learned, the memory of this island has become a prison for Guybrush. Ну да, ну A так. cage crafted from his own vanity and given life by the sea of the damned. He is so beguiled, he does not even notice the absence of his wife. Ну, не заметил, But як... Guybrush and Elaine are not the only ones in peril. LeChuck has come to know the Sea of Thieves and envies the power and status of its pirate lord. If he is not stopped, then he will continue to seek that power for himself. But LeChuck's lair lies deep beneath Monkey Island, and only Guybrush knows the way. Do not lose hope. There is a way to clear the head and free the heart of Guybrush Threepwood. But it will take time to prepare. There are those in the living world who will wish to know all that you now know. I shall send them word of my plan, and when the time is right, I sense they will seek your help once more. For now, I shall return you to your ship. Guybrush owes you a great debt of gratitude. Next time we meet, I shall make certain he repays it. Complete the journey of Melee Island Commendation. Падаецца, што какая-то нескончаная гісторыя атрымалася. Про тое, што вось там начальник это никакой не супунили, я тебе распавяду, и так далее. Legend of Mike Island Figures Received. 2 фигурки нам атрымалі, дадалі какие-то додатковые. Recommendation, якісь-то Cosmetics и так далее. Ну, просто тут прийшли, та побадялись трохи, да и все. И все. Пока далее что? Где я опнулся? Это не мора злудню. Верните мне колесочко. Что робить? Бук не отчиняется. Можно паруса поднять. Витрази. И шо? Мы крочим? Что отбывается? Я не бачу, ми крочим. Ой, добре, тоді можна запалити.
Use can, а чаму нельга паліць зараз? Странно. Дзе я вуглі зараз? Мапа не працуе, все не працуе. Забярыце мне, каласчыка, з гэтага месца. Чаму тут усё так дрэнна зроблена? А, о! Наколькі яшчэ часу павінна было прайсці, каб сцэна адпрацавала. Тут было проста банан з'есці. Можа банан гэта трыгер? Банан гэта трыгер. Где мы? Это наше море. А, вот так, это наше море. Арка. Но дождь тут есть. Я никогда не бачил, как тут дождь был. Лонков. Ну, таким чином, что выглядает, что мы скончили квест гэты. Но мне не сподобалось. Мне распавесці не сподобалось. Почему-то длина нават на 5 вот этих вот креслочек, але за квест в... І у нас нескольких часток яшчэ складаецца. Далее яшчэ есть квест for Guybrush, і яна так і казала, што не скончана, што ёй трэба час, каб там яго прывесці яго думкі ў парадак, і можна тады яшчэ тут працягнуць. Но калі 5 гадзінчыкаў гэта час на квест, ну, конечно, 5 гадзінчыкаў гэта калі у вас, я не ведаю, і ў логіцы, ну, ці ў мяне, конечно, логіцы праблема, але ж тут штосьці якісь-то моманты, конечно, было складана знесці, ці зразумець, ці не падсвечаны, но добра, што разабраліся. Таким чынам, што я прапановваю, тады сёння тады, наверное, падаецца скончым, наступным разам все ж таки паспрабуем скончыць гэты квест. Далей паглядзець, можа наступныя часткі будуць больш прапрацаваны. Пачнем тады з квест за Guybrush, там ёсць якісь-то сёркал, які мы бачылі на гары. Падаецца, што яго адчыняць для нас, каб мы туды прайшлі ў тую частку, і там будуць іншыя якісь-то квест. І потым тады Lair of the Lichanka, вось гэта паглядзім, наколькі там экшену будзе. Вось, а с вами тады я тады говорю до побачення. Давайте тады паглядзім тады, хто там у нас сегодня працуе, гуляе, бадзяецца і гэтак далей на Твічы, і тады вас завантажу. Тады есть Машинскі, Рудзі, Беларусь 22. Давайте до Машнінскага пойдем. Ён гуляе готык. Я не гуляў, але мне падаецца, што будзе цікава. А там ўжо разведзімся. Усё вам падабалася, не ведаю, прыходзьце. Ну там бачыце, там уже нават карабель зараз зламаецца, але не хвалюйцеся, все роўно ён будзе адраджон, як ён адраджаецца заўсёды. Channel Минский. Може потім. Так, а вам дякую великий. Завітуйте яшчэ, ведаю, може у понеділок буде РВР Зер'єт. І до побачення всім тоді.